Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 23. Хімзавод Валатава. Наступны прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першае гомельскае монтажнае ўправленне. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства спецпрамаўтаматыка. Наступны прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Дарожнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Дарожнік. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Радыёзавод. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Радыёзавод. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Энергазбыт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Энергазбыт. Наступны прыпынак. Завод Цэнтраліт. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 23. Наступны прыпынак. Завод Цэнтраліт. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод Цэнтраліт. Наступны прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Пагранічная група. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Пагранічная група. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Вайсковая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Вайсковая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Вуліца Сасновая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сасновая. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод пускавых рухавікоў. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства аўтобусны парк нумар 1. Наступны прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства аўтобусны парк нумар 1. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Адкрытае акцыянернае таварыства аўтобусны парк нумар 1. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 23. Наступны прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Праезд Куйбышаўскі. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Кінатэатр Кастрычнік. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Трэцяя школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Трэцяя школа. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Вуліца Барыкіна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Барыкіна. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Плошча Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце Нумар 23. Хімзавод. Прыпынак. Плошча Леніна. Наступны прыпынак. Цырк. Наступны прыпынак. Цырк. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Цырк. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Наступны прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Фабрыка 8 сакавіка.
Наступний припинок. Універмаг Гомель. Наступний припинок. Універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Універмаг Гомель. Наступний припинок. Вулиця Чехова. Наступний припинок. Вулиця Чехова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Чехова. Наступний припинок. Мельников Луг. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 20. Наступний припинок. Мельников Луг. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Мельников Луг. Наступний припинок. Вулиця Мазурова. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 23. Наступний припинок. Вулиця Мазурова. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Мазурова. Наступний припинок. Центральная поликлиника. Наступний припинок. Центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняються. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 23. Припинок. Центральная поликлиника. Наступний припинок. Вулиця Головацкого. Наступний припинок. Вулиця Головацкого. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Головацкого. Наступний припинок. Дружба. Наступний припинок. Дружба. Осторожно, двери зачиняються. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 23. Припинок. Дружба. Наступний припинок. Лядовий палац. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 23. Наступний припинок. Лядовий палац. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Лядовий палац. Наступний припинок. Вулиця Агаренки. Наступний припинок. Вулиця Агаренки. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Вулиця Агаренки. Наступний припинок. Храм Преображення Господнього. Наступний припинок. Храм Преображення Господнього. Осторожно, двери зачиняються. Поважаные пассажиры, троллейбус накіровується по маршруте. Номер 23. Припинок. Храм Преображення Господнього. Наступний припинок. Волотова. Концовий. Наступний припинок. Волотова. Концовий. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Волотова. Концовий.